Як стымуляваць прыватную бізнес-ініцыятыву, якія інструменты неабходны для паспяховага развіцця асабістай справы, на якую практычную дапамогу можа разлічваць прадпрымальнік сёння і заўтра? Усе хвалюючыя пытанні аб вядзенні бізнесу можна было задаць у час правядзення рэгіянальнага семінара. Ён сабраў пад адным дахам прадстаўнікоў улады, банкіраў, падаткавых інспектараў, прадстаўнікоў цэнтраў падтрымкі прадпрымальніцтва і зацікаўленых мясцовых бізнесменаў. Я считаю, что каждый форум – это новый плюс, новое, как говорится, какой-то там старт, новое какое-то видение каких-то проблем, каких-то вопросов. Поэтому я с удовольствием посещаю, потому что я считаю, что это все-таки возможность развиваться и возможность идти вперед. Не столько научить, сколько на первоначальном этапе рассказать, донести до предпринимателей региона, до малого и среднего бизнеса о тех возможностях финансовых, налоговых, законодательных, при помощи которых они могут оптимизировать свои расходы, связанные с финансированием бизнеса, с налогообложением. То есть сегодняшняя встреча, она или форум, это, скорее всего, информационно-консультационный. Тое, што суб'екты малога і сярэдняга бізнесу забяспечваюць сёння практычна чвэрць валавай дабаўленай вартасці, трэць занятых у эканоміцы і палову экспарта краіны, гаворыць аб развіцці прадпрымальніцтва. Але ці дастаткова існуючай дынамікі? Стымуляваць працэс, як паказвае практыка, можна не толькі праз прэферэнцыі ад дзяржавы і банку ў выглядзе падаткавых льгот і крэдытаў, але і з дапамогай спецыяльных цэнтраў падтрымкі. Мы на сегодняшний день создали ту инфраструктуру, на которой уже трудятся 60 с лишним предприятий в различных отраслях экономики с инновационной направленностью. Сегодня очень большой процент выживаемости и, скажем так, успешного развития бизнеса, инновационного бизнеса в технопарке присутствует, и мы это можем смело заявить. На данный момент Брестский облсполком, значит, бюджет Брестского облсполкома забита такая статья, как помощь бизнесу в рамках 255 указа. Значит, это около 2,6 миллиона рублей на 2019 год и на 2020 год 2,9 миллиона рублей. На данный момент уже около половины этих денег освоено. У Брэсцкай вобласці сёння налічваецца амаль 4,5 тысячы прадстаўнікоў малога бізнесу. У асноўным гэта прыватныя прадпрымальнікі. Іх уклад у эканоміку рэгіёна складае амаль трэць ад усяго абласнога бюджэта і ў параўнанні з леташнім паказчыкам вырас на 3,5%. Адзначаецца і рост новых арганізацый у сферы малога і сярэдняга прадпрымальніцтва, плюс 602 з пачатку года. Такім чынам, Брэсцкая вобласць зараз займае трэцяе месца ў краіне не толькі па колькасці малых і сярэдніх прадпрыемстваў, але і па даходу ў бюджэт ад іх дзейнасці. Таццяна Будгусаім, Людміла Салзна, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».